Акцыі здароўя ў буйных гандлёвых цэнтрах, прысвечаныя прафілактыцы цукровага дыябету, гарачай лініі ў медыцынскіх установах, прэс-канферэнцыя ў абласным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі. Штогод медыкі звяртаюць вялікую ўвагу на салодкую хваробу і несалодкія наступствы, якія яна выклікае. У іх ліку парушэнне сардэчна-сасудзістай сістэмы, нырак, гангрэна ніжніх канечнасцяў, слепата. Таму увага не выпадковая. Да таго ж, колькасць хворых на цукровы дыябет пастаянна расце. На сегодняшний день 45 тысяч пациентов в области страдают сахарным диабетом. И мы к концу 2018 года планируем перейти через 50-тысячный барьер. В большинстве случаев, конечно же, это пациенты с сахарным диабетом второго типа. Пациенты, заболеваемость связана у которых с избыточной массой тела, с ожирением. Таких сярод пациентов с другим типом диабету 90%. Вельмі складаная задача, адзначаюць медыкі, змагацца з дзіцячым атлусценнем. Зараз яго маюць больш за 20% дзяцей. Асноўныя прычыны – няправільнае харчаванне і маларухомы лад жыцця. Вялікую занепакоенасць медыкаў выклікае і рост захворвання сярод жанчын. Яны хварэюць на цукровы дыябет амаль удвая больш за мужчын. Па статыстыцы, 2 з 5 жанчын з дыябетам рэпрадуктыўнага ўзросту. Востра стаіць праблема захворвання ў цяжарных. Таких пациенток у областном роддоме за 9 месяцев выявлено 55. Осложнения бывают, конечно, очень грозные. Во время беременности, осложненной гестационным сахарным диабетом, это, конечно, макросомия плода. То есть это плод, который за счет уровня повышенной глюкозы у матери, уровень транспортировки глюкозы – это инсулинозависимый процесс, поэтому у плода он тоже повышается, этот уровень глюкозы. И детки рождаются с массой тела больше 4 килограмм. А это, конечно, осложненное течение родов, это повышенный риск родового травматизма. Таму ў дзень барацьбы з цукровым дыябетам медыкі ў чарговы раз заклікаюць насельніцтва звярнуць увагу на гэтую хваробу. Якой бы развітай ні была медыцына, у барацьбе менавіта з дыябетам, як нідзе вельмі важны самакантроль. Што і ў якой колькасці мы спажываем і колькі мы рухаемся. Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».